Тэрмін службы Windows 8 скончыўся, і ў параўнанні з Windows 7 кампанія Microsoft заявіла, што ніякіх пашырэнняў не будзе. Усё сыходзіць і сыходзіць назаўжды. Але каму не да халеры, хіба не так? Нават на піку папулярнасці ёй ніхто не карыстаўся. У параўнанні нават у Vista быў поспех. Але чаму? Найвялікшы грэх Microsoft, з якім мы ўсе пагадзімся, быў у тым, што яны адмовіліся ад звыклага інтэрфейсу працоўнага стала, які яны ўдасканалівалі 20 год на карысць сэнсарнаму падыходу, які быў настолькі сырым, што нават тыя выбраныя, у якіх той час быў сэнсарны экран, пераконвалі ўсіх заставацца на Windows 7. Што ж, час пазбавіцца ад смецця, так? Не так. Хоць за Windows 8 стаяў камерцыйны правал, гэтая сістэма таксама ўвяла шмат інавацый, за якія потым атрымае прызнанне Windows 10. І да таго часу, як яна атрымала свой першы і адзіны пакет абнаўленняў, яна была не толькі не жахлівай, але і з некаторымі зменамі стала адной з найхутчэйшых, найстабільнейшых і найзручнейшых версій за ўсю гісторыю. Я і дагэтуль карыстаюся ёй. Так, ну зараз у іх ідзе там рэкламны блок, таму я скарыстаюся часам, каб падзякаваць вам за падпіску. Вы робіце вельмі важную справу ў падтрымцы беларускамоўнага кантэнту. Таксама хачу падзякаваць Насталік за пераклад і той за дапамогу ў агучцы. Новы экран пуск сапраўды выглядаў выдатна, і на пэўны прыладзе было даволі прыемна арыентавацца. Гэты стыль, падобны на плоскую плітку, называўся метро, і павінен быў зрабіць універсальным знешні выгляд усяго, ад Windows Phone да вэб-сайта Microsoft і нават інтэрфейсу Xbox. Гэта была, напэўна, найвялікшая гісторыя поспеху Windows 8, і мы дагэтуль бачым яе ўплыў як у прадуктах Microsoft, так і ў прадуктах канкурэнтаў. Разам з гэтай новай філасофіяй дызайну яны ўвялі праграмы ў стылі метро. Іх уплыў таксама захаваны, але іх поспех у лепшым выпадку сумнеўны. Гэтыя праграмы былі асаблівымі, бо працавалі на ўвесь экран, не мелі традыцыйнага меню Windows Decorations і радкоў загалоўкаў, а таксама былі даступныя толькі ў новай краме Windows. Цікавы прыклад — Internet Explorer. Windows 8 заблытана пастаўляўся з 2 версіямі IE. Сэнсарнай версіі метро для людзей, якія выпадкова націскалі на яе, і класічнай версіі літаральна для ўсіх. Праграмы метро, прынамсі тыя, што працуюць дагэтуль, добра працуюць з сэнсарным інтэрфейсам на ўвесь экран. Але гэтае паралельнае разбіццё падобных праграм прывяло да нязграбнасці, заблытанасці і, што, на жаль, пранізвала ўсю аперацыйную сістэму. Нежаданне альбо няздольнасць Microsoft прытрымлівацца адзінага інтэрфейсу зрабіла Windows 8 самай заблытанай аперацыйнай сістэмай, з якой я калісьці працаваў. І гэтая праблема пераследуе Windows і па сённяшні дзень, пра што сведчыць наяўнасць класічнай панэлі кіравання дагэтуль і ў Windows 11. У сэнсе іх намеры былі добрымі. Каб дапамагчы ў арыентацыі ў АЭС, Windows 8 шчодра запазычыла ў сваіх мабільных сабратоў прыём заахвочваць карыстальнікаў праводзіць пальцам ад краёў экрана для выкарыстання распаўсюджаных задач, шукаць праграмы, дзеліцца кантэнтам, адкрываць пачатковы экран і пераходзіць да агульных сістэмных наладаў. Паводзіны гэтых кнопак змяняюцца ў залежнасці ад актыўнай праграмы, замяняючы функцыянал, які інакш хаваўся па меню дэсктопнай праграмы. У гэтым плане Microsoft зрабілі значную працу, каб гарантаваць, што вашыя старыя праграмы будуць працаваць належным чынам. Праблема ў тым, што сама рэалізацыя была какай. На экране пуск ёсць кнопка для адкрыцця працоўнага стала, але гэты працоўны стол апрацоўваецца як і іншая праграма метро. Гучыць не так жудасна, пакуль вы не падумаеце пра гэта хаця б секунды 3, бо тады вы зразумееце, што на любую праграму ўнутры працоўнага стала нельга перайсці так жа, як і да праграмы метро. Таму нельга проста правесці пальцам ўправа і адразу ж адкрыць акно, якое хаваецца за акном правадніка файлаў. Вы можаце свайпнуць толькі да працоўнага стала ўвогуле і калупацца ўжо там.
Калі б усё гэтае можна было адключыць пры запуску, як і стандартную паводзіну адкрыцця інтэрфейсу метро, кожны раз, калі вы хаця б дакранаецеся да клавішы Windows, мяркую, што карыстальнікі кінуліся б у васьмёрку, як і ў Windows 7. У яго было значна больш змен пад капотам, чым людзі думалі. Для пачатку бяспека і ахова. Абедзве палепшылі, дзякуючы увядзенню поўнага шыфравання дыска BitLocker, падтрымцы загрузкі UEFI, палепшаным магчымасцям біяметрыі і антывірусу Windows Defender. Праграма «Сямейная бяспека», пабудаваная на бацькоўскім кантролі, уведзеная ў Vista, якую чамусьці скарацілі Windows 7, каб урэшце зноў вярнуць. Онлайн-сервісы былі больш цесна інтэграваныя з рознымі сервісамі ад Bing да Xbox. Воблачнае сховішча альбо мела уласныя праграмы, альбо дадавала функцыі іншым. І нават была новая функцыя Windows to Go, якая дазваляла спампаваць цалкам кіраванае асяроддзе Windows з USB-флешкі. Гэта было адчмурэнна, але збольшага яе ігнаравалі як функцыю толькі для прадпрыемстваў. Іншыя існуючыя праграмы былі таксама перапрацаваныя з новым выглядам і функцыямі. Мы кінем спасылку ў апісанні, бо іх тут зашмат. Шчыра, я дагэтуль мог зразумець, калі для вас гэта не так і дрэнна. Кнопка «Пуск» цалкам знікла, але ў нас усё яшчэ ёсць панель задач, на якую можна замацаваць праграмы разам з усім месцам на працоўным стале. Узаемадзеянне з працоўным сталом з дапамогай сэнсарнага экрана вельмі падобнае на тое, што было ў старых спробах планшетных інтэрфейсаў Microsoft. То бок ён можа працаваць, але ёсць нюанс. Вось што я зрабіў, каб знайсці прыладу для нашых дадатковых кадраў з сэнсарным экранам, якую спецыяльна распрацавалі для гэтага новага інтэрфейсу. Давайте паставім сябе на месца тыпічнага карыстальніка Windows у 12-м годзе. Наш ПК працуе на Windows 7 проста цудоўна, і васьмёрка мае тыя ж сістэмныя патрабаванні, што выдатна, але ў яе няма ніякіх новых праграм забойцаў. Таму з аднаго боку нам не трэба купляць новы камп'ютар, у адрозненні ад блатаніны з Vista некалькі год таму. Але калі пайсці далей і абнавіцца, мы выявім, што ў дзіўным новым свеце Microsoft карыстальнікі Windows без сэнсарных экранаў, то бок амаль усе, раптам сталі людзьмі другога сорту. І дзеля чаго? Замест таго, каб проста правесці пальцам па краі экрана і адкрыць новую навігацыю, карыстальнікам даводзілася перамяшчаць мыш у адзін з 4 куткоў экрана і потым, увага, пстрыкаць левай ці правай кнопкай мышы ў залежнасці ад таго, што яны хацелі зрабіць. Гэта, па-першае, жахліва, таму што гэта лёгка зрабіць выпадкова, калі вы, напрыклад, такія, не ведаю, хочаце закрыць праграму, а па-другое, гэта цалкам адрозніваецца ад сэнсарнага экрану. То бок, чаму проста не дазволіць карыстальнікам мышы перамясціць курсор у правы бок экрана, націснуць і перацягнуць, каб атрымаць панель шароўных кнопак. У сэнсе вы робіце гэта наўмысна, і тое ж самае злева, каб пераключыцца паміж праграмамі. Ідэя схаванага меню альбо панелі задач на краі працоўнага стала нават не была новай. Вы маглі аўтаматычна хаваць панелі задач яшчэ ў Windows 95. Дык чаму б не зрабіць тое ж самае і тут і не даць усім гэткі же досвед? Што яшчэ горш, Microsoft і не намагаліся растлумачыць новую схему навігацыі, якая па-за стартавымі наладамі карыстальніку. Калі б ваш унучак наладжваў вам новы камп'ютар, альбо калі б вы пайшлі зрабіць лусцік, пакуль усталёўшчык працуе, вы б нават не здагадаліся, што гэтыя функцыі нават існуюць. А калі кнопку пуска адцяпалі з панелі задач, стала незразумела, як запускаць і дэсктопныя праграмы. Калі б на працоўным стале альбо на панелі задач не было іконкі, вам трэба было б адкрыць экран «Пуск», перамясціўшы курсор у левы ніжні кут, за тым месцам, дзе было меню «Пуск», а потым націснуць левай кнопкай мышы, каб адкрыць меню «Пуск». Затым вам трэба было б націснуць правай кнопкай мышы на экране, абраўшы ўсе праграмы, а потым тыцнуць на патрэбную. Як варыянт, можна перамясціць мыш у гэтак жа непадпісаны верхні альбо правы ніжні кут экрана, дачакацца з'яўлення чароўных кнопак, перамясціць курсор да значка пошуку і ўвесці назву праграмы, якую вы хочаце запусціць. Па шчырасці, пошук прынамсі працаваў, у адрозненні ад Windows 11. Але паколькі ўся ўвага на экране «Пуск» была на новых праграмах метро, усё датычнае дэсктопных праграм падавалася лішняй працай. Не дзіва, што незалежныя распрацоўшчыкі кінуліся на дапамогу, зрабіўшы замены кнопкі і меню «Пуск» для ўсіх расчараваных карыстальнікаў без сэнсарных экранаў, якіх, дазвольце нагадаць, была пераважная большасць. Перад тым, як вы пачнеце каментаваць
Ведаеце, відавочна Лайнус забыўся пра спалучэнне клавіс. Вядома, я ведаю, што ёсць спалучэнні клавіш. Ды кіньце, мы ўсе бачылі, як бабуля карыстаецца камп'ютарам. Большасць людзей не карыстаецца спалучэннямі клавіш, і мы павінны гэта прыняць і зрабіць інтэрфейс, які гэта ўлічвае. Я нават яшчэ да горшага не дайшоў. Вы не маглі гуляць у касынку ці сапёра, не спампаваўшы іх з новай крамы Windows з новым і абавязковым аккаунтам Microsoft. Выбачайце, варта было папярэдзіць перад тым, як вас засмуціць. Калі трэба свежыя маяткі, можаце купіць іх у нашай краме. Цяпер сур'ёзна. Хоць карыстальнікі аднавілі існуючыя сістэмы, яны былі незадаволены зменамі інтэрфейсу. Яны расказалі пра гэта сваім сябрам, якія, здаецца, прыслухаліся, бо Windows 8 у сваім першым выпуску так і не змагла заваяваць нават 10% рынку ўсіх карыстальнікаў Windows. На шчасце, Microsoft таксама прыслухаліся і ўсяго за некалькі дзён да гадавіны Windows 8 выпусцілі пакет абнаўлення, які быў настолькі прадуманы, што спатрэбіўся новы нумар версіі. Windows 8 з'явілася як Гэндальф на белым кані, прынёсшы з сабой кнопку пуск і цэлы шэраг новых функцый і паляпшэнняў зручнасці выкарыстання. Microsoft зразумела, што ў большасці іх карыстальнікаў няма сэнсарных экранаў, таму ў 8.1 значна спрасцілася знаходжанне на працоўным стале большую частку часу. Яны нават зрабілі магчымую загрузку непасрэдна на працоўны стол замест загрузкі з экрана пуск. І прызналі, што для шматлікіх карыстальнікаў паўнаэкранныя праграмы метро былі крокам назад з пункту гледжання прадукцыйнасці, асабліва для шматзадачнасці. Таму дазволілі запускаць як мінімум 2 праграмы метро побач і да 4 на дысплеі з больш высокай раздзяляльнасцю. У такія праграмы дадалі аўтаматычна схаваныя панелі загалоўкаў, а панель задач цяпер даступныя на экране пуск шляхам перамяшчэння мышы ўніз. 8.1 таксама дазволіла кастамізаваць экран, дадала больш убудаваных праграм, значна пашырыла налады, каб вам не даводзілася вяртацца да старой панелі кіравання для выканання звычайных задач. А яшчэ палепшыўся пошук, каб шукаць файлы і онлайн-кантэнт, як і звычайныя праграмы. 8.1 не адмовілася ад смелай канцэпцыі васьмёркі, але крыху павярнула яе ў рэчаіснасць. Версія Windows 8.1, якой я дагэтуль карыстаюся, дарэчы, з'яўляецца мадыфікаваным вобразам Windows 8.1 Embedded Industry Pro, якую зараз нахабна называюць Windows 9. Яна выдаляе любую непатрэбную тэлеметрыю і загадзя ўключае розныя рэжымы для зручнасці карыстання, што прыводзіць да незвычайнага спалучэння стабільнасці і хуткасці. На жаль, як і звычайная васьмёрка, яна больш не будзе атрымліваць крытычнае абнаўленне бяспекі, таму час рухацца далей. Калі б васьмёрка прыцягнула такую ж базу карыстальнікаў, як і сямёрка, я б чакаў, што Microsoft ціха цягне акно падтрымкі яшчэ крыху, але, на жаль, да таго часу, як прыйшло абнаўленне Windows 8.1, шкода рэпутацыі ўжо была нанесена, і гэта ніколі не адбудзецца. Microsoft тады яшчэ не прапаноўвала бясплатны пераход на новыя версіі, а карыстальнікі сямёркі проста не бачылі пераканаўчых прычын для абнаўлення. То бок Microsoft былі вымушаны працягваць падтрымліваць Windows 7, што прыбрала апошнюю прычыну для перахода на Windows 8. Састарэласць сямёркі. Windows 7 апынулася настолькі дамінантнай, што практычна не змяніла долю рынку да выхада Windows 10 у 2015 годзе. 8.1 набрала пэўную пазіцыю і дасягнула амаль 20% рынку Windows, але з фіксаванай лініі Windows 7 відаць, што гэта былі выключна тыя, хто заменіў свае старыя камп'ютары Xperia і карыстальнікі, якія адчайна хацелі злезці з Windows 8. І на гэтым усё. Вялікі дзякуй за падпісачку. Шчасцічка вам, здаровечка і з Новым годам. І з калядамі. І з кашчэннем. З усім, што будзе.